Так, ну что, вітаю всех, всем вечер у хату и... Ой, пробачьте. Я адчыніла чекнуть, пайшоў ли стрым. Стрым пайшоў. Вось. У нас тут як бы фінал. Мы зараз будзем крочыць на іншы бок мапы, каб выратаваць Амелію. Вось, мы тут усё пачыналі, мы падрыхтавались. О, а что тут новое? У заплечники штосьці новое? Что тут новое? Вось. Edge Not City. Ну, добра. Все, едем. Тын-тын. Гэта дзіця незвычайнае. Ён унікальны. Гэта кандыдат у Бібі. Або гэта, або жертва, ахвяра. Пробачце. Основа. Мост. Эпизод 10. Дай Хардман. Пробачьте, я думала, будзе звычайнай. Гэта быў сюжэтны бункер. Sam, it's Hartman. Be advised that chiral density in regions predisposed to strandings has increased dramatically. No doubt the beach is to blame. BTs drawn into our world under these circumstances may be affected in unpredictable ways. То бок тут зараз по всей мапе... по всей мапе дождь и прыжыты. И по всей, я маю на увазе по всей. Вось по всей, по всему гэтаму. Мне трэба сюды павярнуцца. Вітаю, Алексей. Тут як бы фінал, калі што. Ну, як гэта, я просто... Ой, кто-то байк тут залишил. Так, ну у теории я могу вось так, вось тут вось типа по берегу. Но мне идеально бы выйти на шашу. Вось сюда. Так, ну улічваючи, что мы без груза, то поехали на байке. Кіберпанковый, до речі.
Пригоже. А ладно, не на всей мапе дождь. Окей, это добре. Так, ну поедем до генератора. Так. А вот тут поднимемся. Ну тут питання як, тому що тут або ось так, і ось тут ось якимсь чином проїдемо, або ось сюди до їх. Не вижу. Будем по берегу и повертаться. А, это медленные вороги. Музыку могли бы не выключать. Она сапраўды не абыякія. Так, куда я заехала? Цікаво. А можна мне знову музычку, калі ласка? Самый найлепший стелс на мотоцикле. Блин, батарея. Ой, треба було, до речі, взяти, скрафтити собі щось. Ладно. О, сюди. Где тут фоторежим? Тыц. Sam, do you copy?
I've been looking into Clifford Unger Сэм, ты and меня wanted to share слышишь? my thoughts. Я To recap, кое-что почитал Unger was про a U.S. Special Клиффорда Forces Ангера, operative да. whose Ён быў retirement roughly спецыяльным coincided with the Death аператыўнікам Stranding. ЗША. After he left the service, he somehow became involved in the early BB experiments. However, he died before they ended. Now, while the circumstances surrounding his death are not entirely clear, I'm beginning to suspect that these battlefields of his are at least partially sustained by his enduring emotional attachments. Anger, resentment, regret. I'm pretty sure it's got something to do with the BB experiments. That much seems clear given his repeated attempts to steal Lou. Cliff seems to be driven by a compulsion to reclaim our BB, as if that will make him whole again. A compulsion so powerful that he was not only able to drag himself from the depths of hell, but bring a piece of that hell along with him. One thing's for sure, he's nothing like a BT. We need to know the whole story about his death and his connection to the BB experiments. I'll keep digging and let you know what I find, Sam. Карацей, Кліфорд Ангер, вось гэты, як яго? Мэтс Мікельсон, карацей, яго персанаж. І нам зараз распавялі, што ён быў военным амерыканскім аператыўнікам. Но ён пайшоў у адстаўку, калі здарыўся Death Stranding, і якімсьці чынам ён быў замешан у першых эксперыментах з BB. Но тады ён памер, магчыма, у тым выбуху, калі прэзідэнт памер. А магчыма, і не, то бок там не гаворыцца дакладна. І што ён, у яго вось гэтая прага, ён прагне да BB нашага, каб павярнуць яго, амаль як прывід, якой прыйшоў з таго боку, і у яго, як быццам, вось яго незакончаная справа. Вось. Ён так прям прагне нашага BB, што ён сябе павярнуў з-за таго боку, гэтай яго сілай волі. І ён ніяк не падобен нават звычайных BT, з якімі мы. Я зараз буду павяртацца праз всю мапу ў тое месца, адкуль я пачынала. Я ўжо гэта раблю, вось. І, дарэчы, гэта самы фінал. Вітаю, Піпер. Всё, батарейка села. Всё, дальше пешком. Гэта там станцыя метро. Як я не побачила тут флешку весь гэты час? Ну ладно. Эй, ну музычку навошта? Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. All weapons will remain locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. There we go.
Ой, флешка. Ты-ты-ты-ты-ты. Thank you for your... Order assigned. Delivery... Order assigned. Що? А чому я не могу гэта положить? Use of weapons is prohibited. Use of weapons is prohibited. Ладно, пофиг. Good morning, Sam. Keep on keeping on. Weapons restrictions lifted. Так, а вы серьезно? Вам что, не хватило? Господи, якой забор просто.
Так, это почнем. Окей. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo. Thank you. О, зорочка, сюди. Here. I got you. Зараз будемо їхати і збирати зорочки. Хе-хе. Here's to you, Sam. Don't ever... Good work. New. Deploying. Order assigned. Weapons restrictions lifted. Було б добре, звісно, коли я б могла б зараз сюди заїхати на її. Ну, я хочу сьогодні... Хотя... Не хочу по этим камням тут. О, все, ось тут і заїдемо к чому. Нет, нет. Дякую, гульня.
Капец, тут нема заезда. Из-за гэтага дождя нічога. А ёсць, все. Так, все, я у той бок еду. Так, у той. Так, мне ўсё ж такі. Угу. Так, ну я сюда заеду. Sam, you're not going to believe what I Сэм, found. ты не поверишь, что It's я about the BB знайшов. experiments. Это Their на true конт purpose. эксперименту над Бібі. According to Их official сапраўдную records, мэту. they were continued in По официальным secret on order of справаздачам President Strand. сама Supposedly президентка with the Стрэнд primary притягнула objective их у of таємниці developing в BT этой эксперименте. detectors and preventing void outs. Any advancements that could be applied to the fields of chiral communications and beach research were meant to be of purely secondary benefit. But it turns out that's just a cover story. The truth is, Sam, BBs were originally conceived as catalysts for the operation of the chiral network. They're integrated into the infrastructure of Knot cities for that very reason. Every single one you've brought into the fold. It was probably Amelie herself who installed them as she moved west with the first expedition, carrying out her mother's grand plan, making sacrifice after sacrifice on the altar of progress. President Strand told the people what they wanted to hear and did what she thought had to be done. Also, America could be whole again. But I'm starting to wonder if it didn't cost her her soul. The chiral network is our greatest creation, our proudest achievement, and our guiltiest sin. I don't know how to feel about it all. Maybe if we knew more about Glyph and the BB experiments, we'd be better placed to judge. I'll be in touch. Ну, карацей, як ми побачили на мінулому стрімі, наприкінці, насамрэч кожны вузел, якой мы падлучалі, ну вось ён зараз сказаў, што типа так, афіцыйная мета BB гэта вось каб яны былі як дэтэктары, кампаньёны, вось гэтае все. І каб войдаутаў, выбухаў не было, ну таму што людзі могуць бачыць тады прывіды, абыходзіць іх. Но сапраўдная мэта гэта вось гэтае хіральнае сеціва. І мы проста мінулым, калі мы апошні вось падлучалі вузел вось тут вось, точнее вось тут вось у гэтым паглынутым мазутам горадзе, мы туда ключ актывацыйны даставлялі, і гэта была скрыня з вось такім жа бібікам, як у нас, толькі ён там быў увесь чорны, ну аля типа дэактываваны. І зараз вось Дэдман пакапаўся у гэтых у дакументах засакрэчаных і высветлілі, што кожны вузел і само гэта хіральнае сеціва, сам новы інтэрнэт працуе на вось гэтых бібіках. Вось. То бок кожны, ну вось гэтыя вось все, якія вось тут былі пабудаваны, мы іх толькі падлучалі, а яны будавались пры першай экспедыцыі, калі Амелія першая ехала. Вось, яна іх будавала. Ну і тут вось Дэдман сказаў такую аналогію, што это было як ахвярапрыношанне дзеля нашага вось гэтага вось прагрэсу. Ну і то бок все, што мы зараз пабудавалі, гэта пабудована на ахвярапрыношаннях немаўлят. Ахвярапрыношаных немаўлятках. Вось. Як-то так. І весь наш новый інтэрнэт пабудован літаральна на памерлых дзецях. Ну, кожны вось гэты вузел, кожны ретранслятор. Як-то так. Што типа гэта, ну, яго апошняя фраза, што гэта і наша найвелізарнейшае дасягненне і наш найвелізарнейшы грэх зараз на дадзены момант. Хоць мы і не ведалі, но цяпер мы ведаем. І гэта недобра. Усё. І таму, мабыць, і вылез гэты прывід Кліфарда, таму што, як мы бачылі з гэтых всех флешбэкаў, што яго
ребенок, яго ребенка так забралі пад гэтыя нужды. Вось, і ён быў супраць. Як-то так. Hey Sam, I see you're coming up on Lake Knot. Сэм, я бачу, што ты ўжо пад'язджаеш да Лейк Нот Сіці. Працягвай. Мы скончым працу, і все мы будзем у бяспекі. Я кое-што яшчэ знайшоў. Ён сам аддаў свайго ребёнка на гэтыя эксперыменты. Но ён не ведаў іх сапраўднай мэты. Гэта чыстая спекуляцыя, но я думаю, калі ён дазнаўся пра іх планы, ён паспрабаваў павярнуць дзіця, і калі у яго нічога не атрымалось, Бібі застаўся ў праграме. Ну, і тады ў яго была вось гэтая помста, ён хоча адпомсціць да прэзідэнткі. Ён перанаправіў сваю ненавісць да арганізацыі, да Брыджэс. Why else would Cliff hold Amelie hostage on the beach? He must know that she's an EE. There's no time to lose. You have to save her and the director. Though I still don't understand how he managed to travel to her beach in the first place. There must be more to their relationship. I'll see what I can find. Караце, і магчыма, ён зараз хоча помсціць нават у сваёй смерці, то бок яго прывід жадае помсты, і ён гатоў усё зрабіць дзеля яе. І у тым ліку вось ён зараз захапіў Амелію, і магчыма, ён захапіў яе, каб выкрикаць гэты апошні стрэндинг і всех забіць за тое, што яны зрабілі з яго дзіцяці. Пінг нормальны? Так. Добрый. А, до речі, ён сказаў, што ён адчыні зараз нам свой бункер. О, вось ён адчынены гэтай бункер Хікса. Ну, паглядзім уже.
Хікс був тут. Кішка. О, до речі, скільки артефактів. Ми. Я на сталкери, боже. О, до речі, якийсь старий ПК. Ну, для їх старий. Для нас, мабуть, і звичайний Year 3000. Так. Fuck Sam, to hell with you. Only gonna get harder. Game over, Sam. Нема continue для тебе. I am the particle of God. The world is calling for deliveries, but I need more power. Bridges can't make bridges. Who needs bridges? That's a loser. Господи, я испужалась. Это я сама вось гэтую опрокинула, и я такая, что это за звук? Кто там ідзе зверху? Ой, почекайте, що это за книга по кино? Так. Что? Red Eye, червоное воко. Это все, что я разобрала. Пицца. Калі два однаковых предмета. Ну так. Ой, вось ён нават на гэтую, на дах пайшоў. Адзін з іх гэта мімік, так. Гэта насамрэч, як гэта? Gotta work on those core muscles. Гэта ў вселенной гэтага. Боже, Портала Прея. Портала. І ў Портала. Так. Да я не слова суть свет забыла, я забыла гульню. Шо вы тут? Шо ты пробачь? Universe, так. Ой, там яшчэ один гэты тэмпаральны шторм. Got a moment, Sam? Ёсць хвілінка, Сэм. Гэта наконт дырэктара. Ён не смог бы, пра нічога не было. У сеціве нічога не было наконт іх... яго всё жыццё было выдалена з сеціва. Мы не ведаем, хто нават. What if it isn't the director and Amelie who have a connection, but the director and Clifford Unger? And what if that connection is what facilitated the director's jump to Amelie's beach? If it's those two who have a personal history, then it might explain why Cliff is holding the director hostage as well. But even if that were the case, it doesn't answer the bigger question. How the hell did the two of them end up on Amelie's beach? Sam, Hartman here. There's something else I'd like you to consider. A guess, albeit an educated one, concerning Cliff's objective. Somehow, with the aid of the chiral network, our individual beaches have begun to coalesce, resulting in the formation of a single massive seam. Should this process continue, there is a risk that BTs will flood across into our world, bringing about a death stranding on a heretofore unprecedented scale.
Now, Clifford Unger's battlefields and my own beach appear to be unaffected by this phenomenon, existing entirely in isolation. They do not and have never intersected with others. But what if there were another class of beach, one that exists on a higher plane, that was responsible for setting this process in motion? And what if the beach in question were none other than Amelie's? Cliff may have summoned the director, but I believe his true aim was to seize control of Amelie's beach, to exploit its power over every other beach, and trigger the last stranding. It's the only rational explanation for Cliff's actions, which is why you have to stop him. If Hartman's right, then we're in serious trouble. Using the chiral network in Amelie's beach to trigger the last stranding? That's why Higgs went after Amelie, wasn't it? If it was Cliff who put him up to it. Yeah, it all fits. With the last stranding, he'll finally have his revenge against the world that stole his life and his child. You've got to stop him, Sam. You've got to make the jump to Amelie's beach as soon as possible. Get in and get her back. It's our only hope. If you can't, then we're all doomed. Алексей, мы только что сдали пиццу, так что больше нічога нам здаваць. Вось, ну, точнее, ёсць яшчэ адна замова, но яна якраз вось тут вось куды мне едзе. Гэта па-першае, па-другое, гэта сюжэт, ён важны, мне падабаецца вось гэта ўсё. І таму, ну, я лічу, што гэта важна. Вось. І зараз тут прям было много. Так. Дакладна, нам казалі, якая смачная у адным таймлайне, но ў іншым таймлайне нам яшчэ і казалі пра тое, што вось наш гэты босс, Die Hardman, пра якога мы нічога не ведаем. Усё пра яго было засекречана. І якім чынам тады вось ён зараз патрапіў на той пляж. Калі ў яго няма ніякай сувязі з Амеліяй, магчыма, у яго была вось гэта сувязь з Кліфардам, з Кліфам, якога мы зараз пабачым у гэтым шторме. Вось. І тое, што ён, магчыма, можа нейкім чынам выкарыстаць пляж Амеліі, так як яна з'яўляецца істотай вымірання, бок яна можа тут апакаліпсіс зладзіць і выкарыстаць яго, каб нават без дзеяній ад Амеліі штосьці без дзеяній ад Амеліі выклікаць гэты канец света. Ведаеш, калі я даведаўся, што буду бацькай, я так спужаўся. І мне было страшна ад таго, што бы гэта значыла. Мне павінна было бы быць тут для цябе, для маці, не гледзячы ні на што. Я не мог зноў пайсці на місію і памярэць там. Не мог залишить вас одних. Не мог. Не мог. Но я помыляўся. Ва ўсём помыляўся. Бацькоўства не зрабіла мяне пужлівым. Яно зрабіла мяне храбрым. Прабач. Прабач, што я так доўга шоў. Або што так доўга да гэтага даходзіў, да гэтай мыслі. Не рабі тыя ж памылкі. Будь сабой. Будь свабодным. Капітан, мне трэба, каб вы гэта здалі. Страляю яго. Я дала тебе приказ. Стреляй, пристрели яго.
Эпизод 11. Клиффорд Анкер. Ну, а вось и Вьетнам. He's gotta be somewhere, right? Is his target little? Яго мэта, яго цель гэта Лу. Тыц, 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 тыц. Нет. Вітаю, Люсі. Ну, що сказати? Я не специально. Якой гэты? Якая гульня цяней? Прамяней?
подрыхтовались помирать. Это не это не понты. И он зараз нас тут за 2 тычка просто заб'є. О, тут же... Ой, будем зараз стелсить. Where are you, baby? I'll make it right. My dear baby. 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 Вон там наступний. Гранатомет. Born to fight. Baby. Куда я навли... Не. Born to fight. I'm sorry. Мне же меня зараз не спалить. I was born to fight. Где? Стреляй! Все, я дед. Ну, мы тут надолго. Ну и не надо, что сам такой просто ніякий. I'll make it right. Еп. Die hard, man. Get my baby. I'm sorry. My dear. I need you, baby. Baby. My name.
було б так само, як зараз. Right. My dear baby. Let's get to work. Stay alert. Over here. Що піздець? Open fire. Так, гэта мне не трэба. Keep your eyes peeled. Disengage. Where's my baby? Нормально, тут і так ніг нема. Die hard, man. Tango, tango. Stay alert. Back down. Боже мой. Ей, я ж його одну фазу. Нагідно. Baby. Get my baby. I want my baby back. Where's my baby? Open fire. Мне пофиг, я помру, но я его забью.
Видишь, мне пофиг. Угу. Гульня. Гульня. Я гуляю на самай складанасці ўжо всю гульню. Ну а вось гэта больш не босфайту з ім, я не гэта. Я не буду уже понижать. Я столько покутывала, как понизить? Не. Не. I just want you to be happy. Так, за гэта. За присутнасць. І за конспект. Ну, я-то писала. Як мінімум читала вам тут все. Ну, не вам, себе. По-перше. I just want you to be happy. Man. What are you? Що, ён нічога не побачив. I'll make it for you. Die hard, man. Бежим. We need reinforcements. Forward. Вон тут 200. I was born to fight. Угу, я бачу його. Одна проблема, що я тут... It's all my fault, BB. Ну, вон.
Блін. Ну, я бачила, що мене спалять. Подбирай. Open fire. Move. Move. Disengage. Надо было в кустах сидеть. Добре, что тут такое Assassin's Creed зарубили. Головне зараз не стикнуться у когось. Game on, motherfucker. Що ти сказав? Disengage. Light him up. Stay alert. Кида... у меня кончились. Ну все, ГГ. Тыц. Тыц. Open fire. Не. Keep your eyes peeled. Disengage. I'm sorry. Где он? Он тут есть его. My dear. Ну, короче, тактика тут, як я зрозуміла, іменно побач з ім всіх забити гэтых шкелетов. Тому що яны вельмі нам портять гэтую. Ну, короче, все нам портит.
проблема, что тут меня заметит. Ну, я поспробую. Where's Блин! Ну все. Дякую, Гуня, які невероятні подказки ти даєш просто. I'll make it right. Карце, калі проста всех вось гэтых шкелетаў забіць, то яго вельмі хутка можна забіць, таму што ён можа не паспець прызваць нікога. Окей, будзем ведаць, яны ў кустах увогуле слепыя, і можна рабіць, што хочаш. Люсі, гэта не дапамагае. То бок, гэта такі жах? Дзякуй. Дзякуй. My baby back. I'll make it right. Як ён мяне побачыў? Та лайно якое-то. Ну все, заруінена. Where's my baby? Baby. My name is Clifford Unger. Baby. It's all my fault, baby.
want my baby Летают back. GVC, Керей. Всякую зафолу. I need you, baby. Гэта фінал. Вітаю. Гэта... I want my baby back. 3 гадзіны ідзе. Ну вось, тебе што гадзіны мала. Хто тут? Що тут? За выбухи. Карацей, тут ёсць такія сегменты а-ля сюжэтныя з гэтым, з Матсам Мікельсенам, вон там ён стаіць і забівае мяне ўжо разоў 5. І гэта вось з ім сегменты, но так як я гуляю на найвышэйшай складанасці, таму што я ўжо праходзіла Death Stranding на рэлізе, вось. Ну, рызыкні, ну... Фухалі, не побачу. Карацей, я праходзіла ўжо Death Stranding на рэлізе, і таму я вырашыла яго перапрайсці перад другой часткай. Ну як, другая ўжо выйшла. Ну я аля ўсё яшчэ перапраходжу. Вось. І... На найвышэйшай складанасці. Так, я гэта ўжо гаварыла, но яшчэ раз скажу. Каб все тут ведалі, што гэта я не на нормале так паміраю, а на, прабачце, на very hardзе. Або як яно тут называецца. Where's my baby? Люси! Сэм! Ён не хацеў зараз адчыняць. Блин, ён ими користуецца як шитами. Аллилуйя. We need reinforcements. Forward. Так, що ви тут пишете? Гэта яна на лёгкай... Так. Добра, пацан... Шо? I want my baby back. Die hard, man. I need you, baby. До речі, у нас з'явився шотган. Це добре. Магчыма. Так, ну я тады зараз пойду вось сюды направо. Поглядим, что...
Бля. Фух, меня амаль спалили. Ну, зараз спалить. Не спалили. Так, все, тады я тут зараз просто сижу, чакаю, калі ён падыдзе вось сюды, прям близко. Повернется спиной. И застался его. Можешь меня не бачить? Разворачивайся, разворачивайся, разворачивайся. Разворачивайся, разворачивайся, разворачивайся. Сколько ён шотганов у себе? Ну сколько? Ну вы бачили? Ну капец. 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 Нигде меня нема. Я хоть то скинула. Так-то. Where's my baby? Гульняш. Со своим измените складанность. Я ведаю, что роблю все. Шиш. My baby back. Where are you, baby? До речі, я зараз кое-що поспробую. Тин, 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 тин. Як ти мене побачив? Капець, то я не сліпий, а то я не просто краєшком в око такі, а я тебе бачу. Відавочно, заўсёды. Я зараз хочу поспробовать одну рэч. И она может быть рызыковая, но я поспробую. Where are you, baby? It's all my fault, baby.
Pack it up. Где? Ну, капец. Магчыма, нават гэта не дапаможа Люсі. Таму што я зараз увогуле скіну всю мою гэтую зброю там забраў. Engage on sight. Disengage. Where's my baby? I want my baby back. Baby. О, я уяўляю, калі ён вось тут наверху заспанецца. Это будет просто цуд.